Эліза Ажэшка, Глюрія Вікціс. Навела з аднайменнага цыкла. Пераклад з польскай мовы Анатолія Бутэвіча у межах цыкла лекцый, прысвечаных 110годдзю кнігі Глюрія Вікціс. Ляцеў па свеце вецер, цікаўны, неспакойны, слухаў гукі прыроды, расказы вады, збожжа, палявых кветак, прыдарожных дрэваў і шумеў. Шумеў пра ўсё, што бачыў і чуў на шырокім, вялікім, на найцудоўнейшым свеце. Ляцеў, аж пакуль не прыляцеў у краіну, багатую на ваду, на дрэвы і травы, якая называецца літоўскім палессем. Гэй, ты, прастор вольны, прастор разложысты, на тваіх раўнінах, што падпіраюць берагі нябёсаў, няма для ветру ні перашкодаў, ні заслонаў. Не сутыкнецца тут шпаркі вецер ні з гарой, ні з пагоркам, не стрымае яго палёту ніякі высокі горад, хіба толькі адзін лес паўстане перад ім сваім цёмным абліччам, і над бязмежнымі лугамі, над разлітымі па іх водамі прашэпча адно толькі слова – таямніца. Але для ветру лес таямніцаў не мае, бо гэта два прыяцелі. Вецер прабягае па лясным гушчары ад краю да краю, а той расказвае яму ўсё, што бачыў і чуў. Прыхінуць цэны адзін да аднаго і вядуць між сабой працяглыя сяброўскія размовы і зорнымі начамі, і днямі, белымі ад снегу, і асеннімі вечарамі, панурымі ад хмар, шапаткімі ад дажджу. Ляцеў вецер над палессем тады, калі летняе сонца хілілася ўжо на захад, а ў ягоным бляску, падобна зорам, зарумяніліся на лугах смолкі, а вада заіскрылася вясёлкавымі барвамі. Вада, што разлілася лянівымі ручаямі і шматлікімі вокнамі азёрамі, пералівалася фіялетавымі, пурпуравымі і залацістымі фарбамі, а высока над ёю ў паветры панавала глыбокая блакітная ціша. Вецер цішы не парушаў, бо быў не з тых вятроў, якія грымяць і шумяць, калоцяць і разбураюць, а з тых, што любяць свет. Ён лятаў па свеце, каб збіраць ягоную праўду і легенды, мінулыя дзеі, стогны, што прагучалі, рэхі мінулых бітваў, крупінкі ягонай надзеі, горыч ягонай крыўды, мелодыі ягонай песні, і каб нясці ўсё гэта ў прастору, у далячынь, у час, у чалавечую памяць, у сэрца. Праляцеў шпаркі вецер над шырокімі лугамі, лагоднай пяшчотай атуляючы румяныя смолкі і чырвонае шчаўе, крыху пасваволіўшы, дробнымі хвалямі зморшчыў вясёлкавую паверхню вады, аж раптам разгарнулася перад ім стужка вады зусім іншай, за ранейшую. Яна нерухома стаяла ў русле, выжалабленым людскімі рукамі. Вецер ведаў, што гэта за вада і як яна называецца. Паўстагоддзя таму быў ён тут, і тады ўжо ведаў, што гэта каралеўскі канал. Гэй, гэй, стужка бледна-блакітнай і соннай вады, якая ж гэта перашкода для шпаркага ветру? Не паспеў матылёк узляцець ад набярэжнай травы на верхавінку асакі, дзе склаў для сну свае пазалочаныя крылцы, як вецер пранёсся над каралеўскім каналам і твар у твар сустрэўся з неабдымным, як акінуць вокам, высокім, цяністым і густым лесам. З той пары, як вецер быў тут, мінула паўстагоддзя. Аднак пазнаў ён прыяцеля. «Як маешся?» – выдыхнуў весела. Лес у адказ зашумеў. «Вітаю, мілы лятач!» І ўзрадаваны вёрткі вецер заляцеў у лес, насіўся між елак, бяроз, вольхаў, дубоў, абдымкамі крылаў абвіваў ствалы даўніх прыяцеляў, прывітальным пацалункам дакранаўся да іхніх галінаў. «Як маецеся?» – вуркатаў і шаптаў ён. «Што бачылі за прамінулы час? Што чулі? Што тут у вас і вакол вас адбывалася? Што рабілася?» А старыя елкі, дубы, разложыстыя бярозы, варухнуўшы плячыма, адказвалі. Адбываліся тут і тварыліся рэчы дзіўныя, справы гучныя, звонкія і жаласлівыя, з крыкамі,
і енкамі. Што адбывалася тут? Якія справы? З незвычайнай таропкасцю шумеў пытаўся вецер, бо дзеля таго толькі ён і існаваў, каб збіраць весткі пра справы людскія і разносіць іх па зямлі, альбо узвышаць пад самае неба і небу паказваць. Па лесе ж блукала апошняе святло нізкага сонца. У шырокія залатыя стужкі ўбірала яно ствалы старых дрэў. Мірыядамі іскраў пералівалася на імхах і папаратніку. У расквітнелай шыпшыне запальвала рубінавыя агеньчыкі. Шырокая паляна, аточаная высокімі дрэвамі, была поўная шыпшыны, травы, папаратніку. Вецер заляцеў сюды і адразу ж пачаў насіцца з неверагодным імпэтам, узлятаў і падаў, жаліўся і шукаў, на розныя галасы шумеў. Што адбывалася тут? Што здарылася на гэтай паляне? Нешта асаблівае, нешта незвычайнае павінна было адбывацца тут. Я адчуваю кроў. О, доўга, вельмі доўга дыхае зямля пахам пралітай крыві сваіх дзяцей, людзей. Я чую стогны. О, доўга, надта доўга захоўвае паветра пад купалам неба стогны сваіх дзяцей, людзей. Была тут нейкая бітва, і была тут смерць. Былі тут раненні, чуўся тупат коней, крыкі. Расказвайце ж, любыя дрэвы, не маўчыце, гаварыце. Маўчалі дрэвы. Толькі па іхнім голлі прабягалі кароткія дрыжыкі, як быццам выкліканыя нечаканым холадам, што было дзіўным у гэты цёплы летні дзень. І менавіта ў гэты момант, з нязвыклай для яго запальчывасцю і гарачым шумам, вецер пачаў распытваць: «А гэта што? А гэта што такое? Гэта ж не прырода стварыла, гэта зрабілі чалавечыя рукі. Нідзе тут прырода не панасыпала пагоркаў. Гэты насыпаны людзьмі. Хто? Навошта? Дзеля чаго? А той крыжык на курганку пасярод ліловых званочкаў. Божа, які ён маленькі, просты, бедны. Што гэта значыць? Кажыце, дрэвы, расказвайце, малю вас». Тады зверху адказалі прыцішаным хорам: «Гэта магіла». «Такая вялікая? Такая вялікая? Такая вялікая магіла?» – здзівіўся вецер. Бяроза ўздыхнула, а крыжык такі маленькі. А дуб дадаў: «Спачывае ў ёй шмат мужных сэрцаў, што згарэлі на алтары самаахвярнасці». «Сэрцаў шмат, а крыжык адзін», – зноў здзівіўся вецер. Бяроза ўздыхнула зноўку, і такі маленькі, бедны. Стройная елка страсянула сваім аздобленым калючымі іголкамі шаломам і прамовіла: «Я найвышэйшая ў гэтым лесе, я далей за ўсіх бачу, таму ведаю, ёсць на зямлі героі ушанаваныя і неўшанаваныя, якія маюць помнікі і якія не маюць іх». Перапоўнены глыбокай пашанай вецер вышаптаў запытанне: «Гэта магіла герояў?» «Безыменных», – адказала елка. А ліловыя званочкі, што густа раслі вакол крыжыка, ціха празванілі: «Памерлых маладымі, маладымі». І пакутліва прашаптала шыпшына, якая расла на вяршыні пагорка. Яна адарвала ад свайго рубінавага сэрцайка адзін пялёстак і кінула яго на курганок. Нагадваючы матылька, апусціўся пялёстак на высокую траву, а шыпшына ўздыхнула: «Адна толькі я кідаю кветкі на гэтую магілу. Кожнае лета, амаль паўстагоддзя, абсыпаю яе сваімі пахкімі пялёсткамі. Адна я». Тут зноў азваліся ліловыя званочкі: «А мы вызвоньваем жалобную малітву. Кожнае лета, амаль паўстагоддзя, вызвоньваем над гэтай магілай жалобную малітву. Адны мы». Тады шпаркі вецер лёг на магільны пагорак і знерухомеў. Людзі бачыць яго не маглі, а бачылі толькі дрэвы, травы і кветкі. Цела яго, празрыстае і лёгкае, вытканае з крышталю і інею, змеепадобна выцягнулася на магільным курганку, і тысячамі залацістых іскрынак заззялі на ім бляскі нізкага сонца. Бліскучыя іскры свяціліся і мільгацелі на ягоных вялізных крылах, што хвалямі рухомага крышталю ападалі на траву паляны, на яго
рассыпаных па палянах валасах, тонкіх, як павуцінка тканіны з інею, на яго руках, якія крышталёвымі калонамі уздымаліся да дрэваў, а ў паветры плыў лёгкі шум, умольны, ціхі. Кажыце ж, даўнія прыяцелі шпаркага ветру, што? Вы, што стагоддзямі жывяце ў святынях развагаў і высокімі вяршынямі падпіраеце купал бясконцых самотняў, задуменныя сведкі зямной гісторыі, тысячавусныя, маўклівыя вартавыя лясных магілаў, безыменных, забытых, неўшанаваных, праспявайце мне гэтую магілу, пра гэтую магілу строфы жыцця і строфы смерці, каб мог я ўзняць вашу песню да самага неба і паказаць яе небу, а пасля панесці над зямлёю ў прастору, у далячынь, у час, у чалавечую памяць, у сэрцы. Самы ўскраек сонца апусціўся на беражок зямлі і знік. Замест яго вечаровая зорка, уся ў пурпуровым бляску і полымі, паўстала за лесам і напоўніла яго зарывам пажару. У паветры, між лісця дрэў, па кустах і траве рассыпаліся месяцовыя светлячкі, якія сваёй чырванню і агністасцю нагадвалі палымнеючыя кроплі крыві. Стары, самавіты дуб, галінкавая барада якога свяцілася палаючымі кроплямі крыві, расправіў шырокія плечы, паварушыў імі ў паветры і так пачаў шумець. Прыйшлі сюды некалькі сотняў чалавек і сталі лагерам, шумным, гаманкім, рознаколерным ад разнастайнай вопраткі, бліскучым ад рознай зброі. Адна толькі частка адзення была ва ўсіх аднолькавая, чатырохкутныя шапкі малінавага колеру альбо колеру палявых васількоў. Адна адметная рыса яднала ўсіх – маладосць, самае лета жыцця. Гарачае, расквітнелае лета свяцілася на іхніх тварах, якія былі яшчэ без дотыку пякельнай працы і бітваў. Яно блішчала ў іхніх вачах, да беражкоў, запоўненых запалам і надзеяй. Сталі яны лагерам, збудавалі са сплеценых галінаў некалькі буданоў для свайго кіраўніка, для найлепшых коней, для будучых параненых, пасля згатавалі на вогнішчы вячэру, і калі ўсе клопаты былі ўжо завершаныя, а на неба над лесам выкаціліся зоркі, яны ўзнеслі да неба і да зораў хор моцных галасоў, што спявалі гімн надзеі, веры і мальбы. Той гімн мы, дрэвы, слухалі здзіўлена, суправаджаючы яго шэптам неўразумення. Што гэта будзе? Што будзе? Іхнім кіраўніком быў чалавек святога імя, якое гучала так – Рамуальд Траўгут. Пытаешся, чаму імя гэтае святое? Таму што ён, помнячы Божы запавет, пакінуў жонку, дзяцей, багацце і спакой, усё, што прыносіць радасць і ўцеху, усё, што з'яўляецца вабнасцю жыцця, яго чарамі, скарбам, што прыносіць шчасце і асалоду, і, усклаўшы на плечы крыж народу свайго, пайшоў за тым вогненным стаўпом, які гарэў на гэтай зямлі. Пайшоў і сам загарэў у ім. Не тут загарэў, не ў гэтай магіле спіць, спачывае дзесьці далёка, але ў той час на чале таго атрада прыйшоў ён на гэтую паляну, і мы, дрэвы, здзіўлена пазіралі на яго. Ужо шмат разоў у даўнія часы з-пад ціску няволі, што душыў гэтай землі, паўставаў вогненны столб, які клікаў у запаведную краіну свабоды, і грамады людзей ішлі за ім. Узнёсся ён і тады, і зноў грамады людзей пайшлі за ім. Гэтая, што на паляне, была адной з іх, а ён стаў на чале яе. Мы бачылі яго чорнавалосую галаву з вачыма мысляра і усмешкай дзіцяці, бачылі ягоныя вочы, мудрыя і журботныя. І здавалася нам, што у людзей амаль заўсёды смутак бывае братам-двайніком мудрасці. Мы бачылі яго усмешку, чыстую, жамчужную, з дамешкам дзіцячай ці жаночай пяшчоты. На яго бледны твар трагічнае прадвызначэнне заўчасна паклала суровую, часам нават грозную маршчыну. Мы чулі яго голас. Звінеў ён як сталь, загадна, часам аж грозна. Так мусіў гучаць у фермапільскай цясніне голас Леаніда. Адкуль мы ведаем пра Леаніда?
Прапрабацькам нашым расказвалі пра яго прапрабацькі шпаркіх ветраў, і ніхто ніколі не ўбачыць, дзе, як і калі расказваюць вятры дрэвам, дрэвы хмарам, хмары зоркам, зоркі духам пра справы вялікія і справы вечныя, а іхнія легенды і песні, показкі і паданні плывуць як свет шырока і як вечнасць няспынна. Ці верыў Леанід, што калі засыпля ён фермапільскую цясніну трупамі свайго атрада, то нага няволі не закране грэцкай зямлі. Калі верыў, то лёгка было яму стварыць тую крывавую заслону і ў якасці пячаткі пакласці на яе самога сябе. Гэты не верыў. Ён быў дасведчаны ў вайсковых справах. І гэтая дасведчанасць абвастрыла і зрабіла дальнабачным ягоны зрок. Ён бачыў, што за днём ахвяр і барацьбы зноў наступіць чорная ноч, аднак ён ішоў і вёў за сабой іншых, бо такой была моц вогненнага стаўпа, які гарэў тады над гэтай зямлёй. Такой моцнай была туга па чаканай краіне вольнасці, і такім быў крыж народу яго, цяжкі, непад'ёмны. Але не пра яго зараз буду апавядаць, пра яго пасля, больш грунтоўна. Грунтоўнай павінна быць аповесць пра вялікага мужа, які пакінуў пасля сябе гучнае імя. Цяпер жа пра аднаго з безыменных, з найменшых, з самых маладых, над юнацкай галавой якога дзявочая рука паставіла вось гэты маленькі крыжык. Цудоўны май стаяў на свеце, калі яны прыйшлі сюды. Ландышы раскашавалі як ніколі. Непадалёку адсюль у калінавых кустах над блакітным ручаём спяваў салоўка. Зелена было на гэтай паляне ад маладой травы і папаратніку, квяціста ад ландышаў і шыпшыны, пахка, залаціста і цёпла ад вясны. Калі прыйшлі яны, на ёй стала шумна, ажыўлена і весела. Так, весела. Былі гэта не нявольнікі, якіх на аркане вядуць на бітву, а добраахвотныя, самаахвярныя служкі узвышаных ідэалаў. Са светлай ідэяй у галаве, з агнём любасці ў сэрцах, яны высока няслі галаву і сэрца. Былі дужыя, смелыя, гаманлівыя і, ці паверыш, шпаркі вецер, былі шчаслівыя. Напэўна, паверыш, бо ты павінен ведаць, што на гэтай планеце, якая называецца зямлёй, душы людскія і шчасце людское існуюць у мностве праяў, і як матылёк на выбраную кветку, так душа чалавечая ўзлятае звычайна на тую праяву шчасця, якая найбольш да самой яе падобная. Іхнія душы прывабіла да сябе тое шчасце, якое расцвітае на высокіх гарах, мае барвовы падвенчык, а вянок сплецены з церняў. Яны не толькі прыйшлі, але і прыехалі. Гула зямля ад тупату асядланых коней, паветра іскрылася ад бляску аголеных шабляў, калі сталёвы голас кіраўніка шматкроць заклікаў: «Конніца, стройся!» На чале конніцы воляй кіраўніка быў пастаўлены маладзён, высокі паставай і з іскрыстасцю ў чорных вачах, малады Геркулес з выгляду, рымскі Сцыпіён рысамі твару. Ягоны родны дом быў недалёка адсюль, знізу даверху аплецены плюшчом, з усіх бакоў густа атулены адвечнымі дрэвамі, акружаны разлогам урадлівых палёў. Ён выйшаў з дому, абвітага зялёным плюшчам, і з паслухмянасцю дзіцяці з'явіўся сюды па першаму закліку. З паспешлівасцю закаханага заўсёды ляціў ён на сваім стройным, агністым скакуне арабскай пароды, які толькі гучаў поклічны голас кіраўніка: «Ягмін!» Квадратная шапка гарэла на яго чорных, як ноч, валасах, далонь ляжала на эфесе шаблі, а за дужымі плячыма чуўся пошум нябачных крылаў, тых самых, ранейшых. Але той маленькім Тарлоўскім называлі яго ў лагеры, не быў ні такім дужым, ні такім прыгожым, ні нават такім багатым, каб з'явіцца сюды на дарагім, багата ўбраным кані. Менавіта таму і стаў маім улюбёнцам, што быў кволы, малы, з пяшчотным ружовым тварам, а вочы меў, як у дзяўчыны,
лагодныя, нясмелыя, чыстыя і такія блакітныя, як тыя незабудкі, што часам растуць каля маіх ног. Пераапранутая дзяўчына ці ледзьве выраслы юнак. Сапраўды, нядаўна мінула яму 20 гадоў. Аднак мо яшчэ і таму стаў маім улюбёнцам, што абуджаў маю цікавасць. Дзіўная для такога маладога веку глыбокая задуменнасць даўно асядала ў яго лагодных дзявочых вачах, а па ружова-белым твары праплывалі такія гарачыя хвалі, нібыта ў іх унутры яго кволай хлапечай постаці нешта гарэла і палымнела. Зрэшты, яшчэ да таго, як ён тут з'явіўся, я ўжо любіў яго. Пра яго гаварылі між сабой тыя расчухраныя травы, якія вечна схіляюцца адна да адной і пра нешта павінны шаптацца. Пра яго гаварылі рэчы добрыя і годныя. Ціхімі вечарамі я прыслухоўваўся да іхняга шэпту. Нарадзіўся ён не ў гэтай мясцовасці, а недзе далёка. Сюды ж прывяло яго тое горнае цячэнне, якое няслося тады над светам, і светлых, разумных людзей кідала ў абдымкі альбо пад ногі меншых братоў. Ён, той маленькі, быў высокі ведамі і думкамі. Хутка ён павінен быў заваяваць тую высокую краіну, бо так рана стаў адным з яе жыхароў. Быў ён маладым вучоным, якога людзі называлі натуралістам. Мог бы у шырокім свеце заняць высокае становішча і ісці па жыцці прамой і роўнай дарогай, а заняў сціплае. З'явіўся ў гэтых мясцінах, каб свае думкі і веды перадаваць меншым братам. Чаму менавіта ў гэтых мясцінах? Не ведаю, але гэта справа другарадная. Лес, ахінуты вэлюмам таямнічасці, трымае ў руцэ калчан з тысячамі выпадковасцяў, якімі закідвае людзей і забаўляецца імі як мячыкам па свеце прастору і свеце прыгодаў. Ён прыехаў у недалёкае адсюль мястэчка і звіў там сабе невялікае гняздзечка, якое кожны дзень напаўнялася шчэбетам чалавечых птушанятак. Прыехаў не адзін, прывёз з сабой дзяўчыну, сваю малодшую сястру, якая дзіўным чынам, амаль што забаўным, была падобная на яго. Такога самага невялікага росту, такая ж кволая, такі самы колер і выраз твару. І так яны любілі адно аднаго, так любілі, відаць, памерлі ўсе іх родныя, і яны засталіся на свеце толькі ўдваіх. Адзінота сірочых сэрцаў і агульнасць роднага двара, дзесьці далёка ахінутага старымі ліпамі, умацавалі той вузел, які лёс упершыню завязаў у іхняй калысцы. Мацавала яго яшчэ, напэўна, і адзінства тых зорак, якія кіруюць захапленнямі чалавека, ягонымі жаданнямі, працай. Яны працавалі разам. Брат вучыў сястру, сястра дапамагала брату, і заўсёды яны былі разам, удваіх, у школе, дома, на вуліцах мястэчка, на палявых дарогах і на лясных сцежках. Ажно забаўна было пазіраць на гэтую пару маладзенькіх людзей, невялікага росту, светлавалосых, ружова-тварых, у заўсёднай размове між сабой, з пастаянным бляскам у блакітных вачах і вясёлай усмешкай на румяных вуснах. Яна называла яго Марысем, а ён яе Анелькай. Добра ім было між сабой. І кожны, пазіраючы на іх, мог сказаць, што добра ім жылося на свеце. Неўзабаве, аднак, наступіў такі час, калі на вуліцах мястэчка, на палявых і лясных дарогах яны пачалі з'яўляцца ўжо не двое, а трое. Часта таварышаваў ім той самы маладзён з-пад зялёнага плюшча, з высокай і стройнай паставай, з бледным профілем рымляніна, які пазней кіраваў на гэтай паляне конніцай. Ён вонкава зусім не быў падобны да іх, наадварот, быў нібыта іншай расы, расы з больш чырвонай крывёй, быў створаны больш размашыстым, больш магутным молатам прыроды. Аднак, нягледзячы на гэта, паміж імі ўсталёўвалася нешта ўсё больш сардэчнае. Дружба, любоў, адно і другое разам, аж пакуль аднойчы з-за спраў новага таварыша дзяўчына не заплакала гарачымі слязьмі адчаю. Было гэта так. У тым лесе, што адразу за мястэчкам, сядзела яна з братам на паваленым дрэве, і абое, схіліўшы галовы, прыглядаліся да нейкай пёрыстай травінкі, па якой поўзала нейкая дробная кузурка. Нечакана падышоў той
і спыніўся перад імі. Ён шукаў іх і знайшоў. Даўно ўжо ведаў, дзе і калі можна найлепей знайсці іх. Быў узрушаны, нейкі не такі, як заўсёды. Вочы яго гарэлі, вусны з-пад чорных вусоў, здавалася, пырскаюць крывёю. Бура пачуццяў пакрыла белы лоб маршчынамі. Спыніўся перад імі, без слоў вітання зняў шапку і рукой правёў па кучаравых валасах, а рука тая, вялікая, дужая, белая, з бліскучым гербавым пярсцёнкам на пальцы, крыху трымцела. Яны ўсё зразумелі, і пачалася таропкая гаворка. Дзень прызначаны ўжо? Прызначаны. Калі? Праз 10 дзён. Дзе? У Дзядкавічах. У якім месцы? За Карлеўскім каналам, у горадскіх лясах. Тут пачуўся голас дзяўчыны. Ужо. І ён пытаўся ў яе брата: «Ты не змяніў свайго рашэння? Хіба ж душа моя змянілася на іншую?» Тады разам, праз 10 дзён да мяне і са мной туды, дзе будуць усе. Яны змоўклі, бо размову іхнюю прыпыніў жаночы плач. Анелька закрыла твар маленькімі далонямі і роспачна галасіла. Яна ведала, што так будзе, але калі час ужо наступіў, пачала плакаць так, што яе кволае цела ажно курчылася і траслося, светлыя валасы рассыпаліся па плячах, а на шэрую сукню праз пальцы цяклі струмені слёз. Аднак было гэта нядоўга. Яна стрымлівала плач і слёзы, і яны перасталі. Устала і абняла брата за шыю, прыціснулася да ягоных грудзей моцна-моцна, пасля адарвалася ад яго і некалькі разоў паўтарыла: «Ідзі, Марысь, ідзі». Яе твар, мокры ад слёз, стаў бледным, румянец знік, горкая усмешка пакутліва скрывіла вусны. Але кволая постаць з усёй сілы выпроствалася. Яна змагалася са слязьмі і пазірала ў вочы брата сваім самотным позіркам, паўтараючы: «Ідзі, Марысь, ідзі, так трэба». Вечарам таго ж дня у невялікім садзе, дзе расло некалькі яблыняў і цвіло некалькі кустоў бэзу, ціха перагаворваліся між сабою два галасы. Голас дзяўчыны прасіў. Ён моцны духам, але слабы целам, у мужчынскіх практыкаваннях няўмелы, з дзяцінства ён заняты кнігамі, навукай, высокімі думкамі і намерамі, адважны, але ж адкуль сіла. Ён любіць, моцна любіць, я адна толькі ведаю як, але ці здолее ён. Ён нарадзіўся не тут і нікога свайго не будзе мець там. Вы ніколі нічога не баіцеся, гэта я бачу адразу, але ж вы не ведаеце, што такое трывога, як глыба лёду на сэрцы, як востры нож у сэрца. Я прашу вас, будьце вы там разам, часцей. Ён абяцаў, там, дзе ў яго не будзе нікога свайго, я буду яму сваім, сябрам буду яму, братам, а пры неабходнасці абаронцам. Як разам адыходзім цяпер, так разам будзем і там, грудзі да грудзей, душа з душой, і вернемся разам. Альбо глыбокі ўздых выбіўся з шырокіх грудзей і заціх у кустах, і толькі Бэс бачыў, як над дзвюма трымцівымі маленькімі дзявочымі ручкамі нізка схіліўся мужчынскі твар з рымскім профілем, і як пурпуровыя мужчынскія вусны горача прытуліліся да іх у працяглым пацалунку. Гэта быў першы пацалунак на гэтых руках, зробленых гэтымі вуснамі. Няўжо і апошні? Пасля вочы іхнія патанулі адны ў адных і шмат чаго паведамілі пры святле зорак. Вусны, мо хацелі сказаць яшчэ больш, але ў гэтую ракавую для іх хвіліну не маглі. І ці скажуць калі-небудзь? Прадвызначэнне стаіць за людзьмі, ахутанае вылюмам таямнічасці, і трымае ў руцэ калчан з тысячамі выпадковасцяў. Але дай мне хвілінку адпачыць, шпаркі вецер. Ёсць людзі і падзеі, пра якія без адпачынку не могуць расказваць нават такія дужыя дубы, як я. Дрыжыкі прабягаюць па маім голлі, а на лісцях выступаюць халодныя кроплі. Халодная раса спадала на лес,
Яе буйныя кроплі густа абсыпалі галінкавую бараду дужага дуба. Няспешна сплывалі яны і па доўгіх косах бярозы. Распыленым серабром свяціліся на траве, кустах, ліловых званочках, на пялёстках шыпшыны, рубінавыя сэрцы якой патухлі і пацямнелі. Таксама патухла і пацямнела над лесам неба, якое праз празрыстую намітку дрэў свяцілася ўжо не крывавым пажарам, а бледным золатам вечаровай зары. Ад гэтага бледна-залацістага возера, што раскінулася на небе, цадзілася па лесе самотнае і бледнае святло, ранні прадвеснік ночы, і распаўзалася ад яго меланхалічная, самотная туга. Але ноч яшчэ не наступіла, і зорак на небе не было, толькі дзе-нідзе плылі па ім прасветленыя вячэрняй зорай воблакі, падобныя на залацістыя пёркі альбо на бледны румянец. Пад залацістым нябесным святлом у патухаючым водбліску дня высокая елка заківала сваёй цёмнай верхавінай, плечы яе задрыжалі і шырока разгарнуліся, а над палянай паплыў глыбокі і думны шэпт самага высокага з лясных дрэў. Я найвышэйшая ў гэтым лесе, і найдалей я сягаю зрокам і бачу найбольш. Бачыла я бітвы, якія вялі яны то бліжэй, то далей, часам так далёка, што іхні водгалас далятаў сюды як глухі грукат грому з-за небасхілу, альбо як рэзкі шум лесу, калі яго гвалтоўна цярэбіць віхура. Тады тут, на гэтай паляне, панавала летняя, гарачая і пахкая цішыня. Матылькі садзіліся на кветкі, а на імхах і травах забаўляліся ў сонечным промнях крылатыя насякомыя. У калінавых кустах пачынаў свае песні салавейка, а дробнае птаства, звычайна гнанае шумам, а цяпер прывабленае нечаканай цішынёй, вярталася ў засень нашых галінаў. А там, у звярыных схватках, у смяротнай агоніі спляталіся чалавечыя целы, і ў гуле бітвы, у грукаце грымотаў, у зарыве вялізных бліскавіцаў цякла іхняя кроў на траву, на мох, на кветкі, усмоктвалася у дрыготкую ад грому і галасу зямлю. Аднак расказваць табе шпаркі вецер пра гэтыя справы, некалі бачаныя і чутыя, я не буду. Гамай свайго шуму я часта апавядаю зямлі пра яе смутак, таямніцы, марныя надзеі, адзінокія магілы, альбо віхурыстай ноччу размаўляю з хмарамі пра справы далёкія і вечныя, але не ўмею я узносіць спеў крывавым чалавечым бітвам. Не дзеля гэтага створаны я, жыхар лясной цішыні, якая дае бяспечны прытулак птушыных гнёздам і распасцірае ахоўныя цені над усім, што сохне і гіне ад спякоты. Я толькі кожны раз трапятала ад радасці і сваім шумам спявала небу падзячная асана, калі яны вярталіся сюды жывымі і пераможцамі. А пераможцамі яны вярталіся не раз, і хоць на іхніх загарэлых тварах адбівалася урачыстая радасць, яны пакорліва строіліся ў шарэнгі, калі гучаў голас кіраўніка, і моўчкі чакалі яго загадаў. Ён трымаў у сваіх руках іхнія сэрцы і умеў натхняць і падымаць іхні дух. Ён агаляў перад іхнімі шарэнгамі сваю чорнавалосую галаву, і за тое, што былі яны паслухмяныя, як дзеці, і адважныя, як львы, што не далі рассеяць сябе сіле большай за іхнюю, што не зганьбілі крыжа, які самі ўзнялі на свае плечы, дзякаваў ім. Але і ў гэткія хвіліны голас ягоны гучаў як баявы кліч, і не было ў ім ні пяшчоты, ні ласкі, былі толькі цвёрдасць і жалезная воля, якая моцна трымала ў руках іхнюю волю. І на іхнія твары, аблітыя потам, абпаленыя порахам, пакрытыя пылам, ад гэтай стальной лаканічнай падзякі сыходзіла святло нябеснай радасці. А пасля чуліся тут расказы, шумныя размовы, былі вогнішчы, што выбухалі пахкім дымам ядлаўцу, вясёлае іржанне коней, спакойны адпачынак на імхах і траве, сцішанае шаптанне малітвы пры святле зорак і спеў харальных гімнаў, якія з палымянай верай узляталі да таго, хто пануе над зорамі.
Аднойчы, калі яны, як звычайна, вярнуліся не рассеяныя, не аслабелыя, а наадварот адважныя, згуртаваныя і дужыя, і на загад кіраўніка у шарэнгі станавіся сталі перад ім суцэльным мурам, ён хвіліну шукаў вачыма аднаго з іх, а калі знайшоў, кіўком галавы паклікаў да сябе. І хто ж тады, як ты думаеш, шпаркі вецер стаў перад ім? Малы Тарлоўскі. Але ў гэтую хвіліну, зусім не падобны на бела-ружовую дзяўчыну. Вопратка і рукі яго былі сплямлены крывёю. На твары, пачарнелым ад дыму і пылу, неспакойна, пакутліва, амаль што сурова гарэлі ягоныя вочы. Стаў у звычайнай сваёй крыху нясмелай паставе і чакаў. Кіраўнік моўчкі пазіраў на гэтую худую постаць, пазначаную слядамі цяжкай бітвы, на гэтыя невялікія скрываўленыя рукі, і нешта падобнае на бацькоўскую ці братнюю пяшчоту прамільгнула на ягоным суровым твары. Пасля маўклівым шарэнгам паказаў на яго рукой і прамовіў: «Сёння ён уратаваў маё жыццё, уратаваў сваёй незвычайнай адвагай. Дзіва, што не загінуў сам. Неверагодна, што ў такім маладым юнаку жыве такі леў. Я ўдзячна яму не за тое, што жывы я, а за тое, што яшчэ нейкі час магу яднаць вас сабой, як клямар злучае пояс, і што я разам з вамі яшчэ служу не нейкаму там пану земскаму, а радзіме. Ушануйце ў ім сапраўднага рыцара радзімы, я дзякую яму». Кіраўнік абняў малога за шыю, і нешта падобнае на анёльскае спачуванне ці на радасць пачало з'яўляцца на ягоных вуснах, пакуль не расцвіло шчырай усмешкай белазубай і светлай, што было дзіўным у параўнанні з трагічным выразам твару.